гэта ось не? Можа, гэта? Добрый вечер, сябры. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ага, салютик усім. Яна, а чым гэта ты так занятая? А, вам скажи, і ви захочаце. Ну, Яночка, калі ласка, нам вельмі цікава. Ну, добра. Мяне сяброўка запросила заўтра з самай раніцы ў госці разам з астатнімі дзяўчынкамі са двара. О, уяўляеце? А, ну тады ўсё зразумела. Цяпер ты будзеш 2 гадзіны сукенку выбіраць, потым туфлікі, а затым яшчэ гадзіну перад люстэркам кручыцца, упрыгажэнні прымяраць. Ну і буду. Вам, хлопчыкам, гэтага не зразумець. Правда, дзяўчынкі? Вось, чулі? У нас свае інтарэсы. О, падумаеш, задавакі, а у нас свае. Ну, не бухціце абодва. Цёма, я нічога дрэннага не бачу, што Яначка вельмі адказна адносіцца да візіту. Каб гэта так і было. Але ж яна толькі пра свой знешні выгляд турбуецца. Тут жа галоўнае, як весці сябе ў гасцях. Я думаю, Яна пра гэта вельмі добра ведае. А можа і так. Праверыць трэба. Праверым? Праверым. Устроім Яне экзамен добрых паводзін у гасцях. Давай. Сябры, вы таксама адказвайце на пытанні. Правярайце сябе. Яначка, а ты усе правілы паводзін ведаеш у гасцях? Якія яшчэ правілы? Вось бачыш, не ведае. Чакай, Цёмачка. Ну, вось, напрыклад, ты прыйшла ў госці, і што ты першае скажаш? Ну што? Добрый дзень скажу, бо так паводзяць сябе ветлівыя асобы. О, ведае. Вось, бачыш, Яначка ў нас выхаваная ліска. Просто гэта вельмі лёгкае правіла было. Усе яго ведаюць. Цяпер я спытаю. Калі ласка. Яна, а вось уяві, ты прыйшла, а за стол яшчэ не запрасілі. Ага. Вы з астатнімі гасцямі чакаеце ў пакойчыку, а там шмат цацак і розных цікавых рэчаў, і вам вельмі хочацца іх узяць. Ну, вядома, а каму не захочацца? Дык што ты будзеш рабіць? Усё лёгка. Трэба папрасіць дазволу ў гаспадару. І толькі калі яны не супраць, можна браць. Ну, упэўніўся. Ну, сапраўды ўсё ведае. А за сталом як сябе паводзіць? За стол трэба садзіцца спакойна, не штурхаючыся. Правільна, Яначка, бо так можна кагосьці і пакрыўдзіць, а гэта вельмі непрыемна і часам небяспечна. А хлопчыкам, між іншым, Цёмачка, належыць прапусціць дзяўчынак першымі і нават дапамагчы ім зручна сесці. О, правда? Праўда. Так патрабуюць правілы этыкету. Ты што, гэтага не ведаў? Не, але цяпер запомню. І самае галоўнае, за сталом не хапаць смачнае на выперадкі, а спачатку прапанаваць таму, хто сядзіць побач, і толькі потым браць сабе. Ух ты! Раптам табе самому за гэтага не хопіць, што тады? А вось гэта ўжо справа гаспадароў паклапаціцца, каб прысмака ўхапіла ўсім. Я магу яшчэ расказаць пра правілы паводзін у гасцях. Я іх старанна вывучала. Расказвай, бо я, оказывается, не ўсё ведаю. Добра, тады запамінай. Нестар, запішы для мяне, калі ласка. Зараз. Так, значыцца, седзячы за сталом, трэба старацца есці акуратна. Ага, есці акуратна. Не цягнуцца праз увесь стол за стравай. А як жа яе ўзяць, калі яна далёка стаіць? Ну, папрасіць тых, хто да яе бліжэй сядзіць, каб табе перадалі. А, сапраўды. Нестар, ты запісаў? Чакай. Ага, так, хутка. Перадалі, ёсць. Далей. Так, дурэць і кідацца ежай катэгарычна забараняецца. А чаму? Ой, ну што за пытанне, Цёма? Па-першае, таму што да ежы трэба адносіцца з павагай. А па-другое, бо можна выпацкаць усіх, а яны ж прыйшлі ў святочных строях. І па-трэцяе, гаспадарам потым усё прыбіраць давядзецца. Зразумела, Нестар. Я ўсё для цябе занатаваў, Цёмачка. Так, наступнае правіла. Ой, колькі ж іх? Пасля частавання абавязкова трэба падзякаваць гаспадарам за стравы, якія яны прыгатавалі. Нават калі яны табе не вельмі спадабаліся? Ну, нават тады. Гаспадары ж стараліся. А калі атрымалася не вельмі смачна, гэта не страшна.
страшно, но з кожним бывае. Малайчына, Яночка. Так, я такая. О, ледь про самое галоўнае не забылася. Про что? Калі ты адчуваеш сябе не вельмі здаровым, ну там чхаеш, там ці кашляеш, ні ў якім разе нельга ісці ў госці. Як бы не хацелася павесяліцца, трэба быць адказным, каб не заразіць сяброў. А, гэта зразумела. Яна, ты сапраўды столькі ведаеш? А ты што думаў? Я ж хачу, каб мяне не толькі заўтра, а і ў наступны раз таксама запрасілі. Вось і вывучыла правілы на зубок. Малайчына, Яна. Тёма, мы с тобой можем быць за Яну абсолютно спокойны. А мне яшчэ то еще подвучыць трэба. Ну так. Нестор, покажи, які там спіс атрымаўся. Во, гляди. Много, але я абяцаю ўсё выконваць, бо таксама хачу, каб сябры мяне з задавальненнем у госці запрашалі і не баяліся, што я нявыхаваны. И дома не пошкодить такие ветливые правила. Мы будем стараться, правда, Тёма? Так. Вось і малайцы. А зараз, калі ласка, не перашкаджайце, я яшчэ сукеначку на заўтра не выбрала. Можа, гэту? Ці гэту? Не. Во. Тёма, не будем перашкаджаць, давай лепей з сябрамі цікавы мультик паглядзім. Ой, і я мультик хочу. А як жа сукеначка? Паспею яшчэ, глядзім. Ну тады глядзім разам. Эх, вось і ўсё, сябры, час развітвацца. Ой, мне трэба добренько выспацца перад заўтрашнімі гасцямі. Да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай усім ночы і цікавых прыгод у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.